Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Ласка нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут с усіми вами. И Духом Твоим. Перша неділя Великого посту. Розпочали ми особливий час, який має нас наблизити до Пана Бога, який має ще більше очистити наше серце, який має нам передусім усвідомити, що ми без Бога тяжко нам у житті. В эту святую мшу ахвяруємо за всіх парафіян, просячи для кожного з нас Божих ласк, Божих даров, а для помірних радості життя вічного. Как годно удельничать у этой святой мши, перепросим Пана Бога за все наши грехи. Споведаемся Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешили веками, думаю, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшему за всёй Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Смилуйся над нами. Смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. О всемогутный Боже, раз что готовое переживание Великого посту, дай нам глубее разуметь таємницю Христа и годным життем имкнуться до ее исполнения. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владает у едности Духа Святого, Бог прозуся веки вечные. Читайте книги Буття. Так сказав Бог Ною і синам Ягоним, які боїться, кажучи:
Ось я установлю заповедь мой, з вами і з вашим потомством, після вас, і з кожною живою душою, яка з вами, з птушками, живьолою і усіми звірами земними, які з вами, з усім, що світить з ковчега, з усім, що живе на землі. Установлю заповедь мой з вами, і больше ніколи води потопу не заб'ють усякого тіла, і не буде більше потопу, який спустошає землю. И сказал Бог: ось знак заповеду, який я установлю на вечное поколение, поміж мною і вами, і кожною живою душою, яка з вами. Кладу веселку мою на облако, і буде я знаком заповеду поміж мною, поміж землею. Станется, коли я наведу в облако на землю, что з'явится веселка моя на облаку. И вспомни про заповед мой, який я установил с вами, и с кожною живою душою усілякого тіла. І больше ніколи води не стану з потопом, що знищає усілякое тіло. Это Слово Божие. Все дороги Бога, это верность и правда. Все дороги Бога, это верность и правда. Дай спознать твои дороги, Пане, и научи меня стежкам Твоим, веди меня в правде Твоей и научи, вот и Бог спавления моего. Все дороги Бога, это верность и правда. Восхваляй про милосердность свою, Пане, и про ласку свою верность от веку. Памятай про меня по мудрой милосердности Твоей, силе великой добрыни Твоей. Все дороги Бога, это верность и правда. Он добрый и справедливый, тому показывая грешникам шлях. Толкивая приниженными справедливости и научая покорных шляхам своим. Все дороги Бога, это верность и правда. Читання першого послання святого апостола Петра. Умилованные, Христос одночі потерпів за грехи, справедливих за несправедливых, как привести вас до Бога, забито у тела, але оживлено у духу. Им так само и Он пришел обещать с тем духом, что у вязницы, эти неколи были непокорными, коли Божа довготерпливость чекала у дні Ноя. У час побудови ковчега, на яким немногие, усього 8 душ, урадовалися про свату. Так і нас, поводле гэтага узору, яна радуе цяпер праз хрост, не праз абмыццё цялеснага бруду, але праз абяцанне Богу добрага сумлення, праз воскресенне Ісуса Христа, які ўзышоў да неба. Знаходзіцца праваруч Бога, якому пакараліся анёлы і ўлады у моцы. Это Слово Божие. Дякуємо Пану. Хвала тобі, слава Божа є. Хвала тобі, слава Божа є. Не одним хлібом живе чоловік, а не кожним словом, що ви
Читание Святого Евангелия по Марка. У той час Дух вывел Иисуса у пустыню. И был он у пустыни 40 дён, где его выпробовал сатана, и был со зверами, и анёлы служили ему. После того, як выдали Яна, пришел Иисус у Галилею, проповедуючи Евангелие Божие и кажучи, что настал час, и наблизилось володарство Божие. Кайтеся и верьте у Евангелия. Это слово Пана. Сегодня Святое Евангелие вельми коротенькое. Евангелист Марк вельми коротко и ясно пишет про пост, який переживав Ісус Христос. Поминає всі ці спокуси, всі випробування, які Ісус Христос мав від сатани, але просто і так вельми ясно говорить, до чого нас закликає Святий пост. Перше, на що би хотів звернути увагу, це на сам початок. Дух вивів Ісуса у пустиню. І ми так часами, може, і задаємо собі питання, навошта гэты пост, як його увайсці. І сьогодні Євангелія само нам приходить і підказує, що сапраўды для нашого добра Дух виводить нас з гэтага ўсё попросту, гэтага свету, гэтай дзесьціхуткасці нашага жыцця. Дух выводзіць нас, каб сапраўды ў нашым сэрцы быў супакой, каб быў чысціня, і каб перад усім была Божая ласка. Калі глядзеў на іншае тлумачэнне гэтага слова «дух вывел», конкретно гэта «вывел», то з арыгінальных языкоў тут трошку ўжыта іншае слово, бо гаворыцца, што дух выгнаў Езуса. І поэтому, калі паглядзець так з іншага боку, то Бог свой ласкай нас не просто запрашае, ну, пасавала бы, каб гэты пост трошку перажыць, каб трошку звярнуць увагу, можа, Бог вельмі важны, каб попросту сэрца было чыстае. Не, яно яшчэ больш падкрэслівае, гэта абавязак, гэта патрэбна быць. Бо Дух ведае, што для нашага добра гэта вельмі важна, поэтому Дух нават выганяе нас на пустыню. Это, як часамі бывае, што прыходзіць час отпуску, і можа хтосьці такі запрацаваны і не хоча пайсці на гэты отпуск, то пасавала бы, каб начальник сказаў, не, выганяе цябе на гэты отпуск. І поэтому хай 40 дзён гэтых будзе такім незвычайным часам. Ён вельмі гэты час патрэбны, каб у нашым жыцці перад усім настала раўнавага. Бо, можа, не заўсёды хапае часу на малітву, на якісь цвічэнні духовныя, практыкі, але гэты час, ён ёсць асаблівым. Поэтому Дух нас выганяе на гэтую пустыню. Далей бачым гэтае месца, дзе знаходзіцца Езус Христос. Пустыня. Пустыня, але таксама такое асаблівае месца. Але, як мы чулі добра першае чытанне, то першае чытанне гаворыць пра Ноя і яго арку запавета. І знайшоў у гэтых двух вобразах вельмі нешта падобнае. Бо як і пустыня з'яўляецца месцам, дзе амаль нічога няма, дзе толькі пясок, дзе толькі сонца, і толькі я адзін разам з Богом, так і гэта арка Ноя, яна таксама стала такім асаблівым месцам, бо навокал толькі вада і мора, і таксама гэты Ной так адзін з Богом і знайшоў для сябе месца. І поэтому час Вялікага посту гэта таксама час, каб задбаць і пра месца, дзе бы я мог яшчэ больш скіравацца да Бога. Напэўна, у хаце кожнага з нас ёсць якосьці асаблівае месца, дзе стаіць крыжык, пасланы белы абрус, якаясьці фігурка. Раней гэта у старэйшых хатах называлася покуць. Я помню, як быў дзіцём, то у меня таксама такая своя маленькая каплічка была.
Цяпер у комнаце далей ёсць крыж, часамі якосьці чытанне духоўнае праводжу альбо малюся таксама. Гэта таксама кіруе мае думкі, каб накіравацца яшчэ больш на Бога. І пагэтаму вельмі варта задбаць і пра месца. Канешне, у нас тут вельмі добра, ёсць дзе прыйсці памаліцца, ёсць магчымасць, бо святыня гэта таксама з'яўляецца асаблівай такой аркай. Бо кругом свет, так, усюды хутка ў машыны ездзяць, як бачу праз акно, усе усюды бягуць, але, можна сказаць, святыня з'яўляецца такім месцам, дзе як арка гэтага запавету, гэта арка, дзе быў Ной, каб прыйсці, не гледзячы на гэтае мора, якое навокал нас, гэты потоп, які можа хоча нас уцянуць. Але каб прыйсці ў святыню, і сапраўды, тут заўсёды ёсць Jesús Христос, каб прыйсці і пасвяціць яму хоць якуюсьці хвіліну, каб прысвяціць, бо гэтая хвіліна вельмі важная, яна кіруецца да нашага збаўлення. І часамі нават сябе лаўлю на думцы, бо як у Гатава, там ёсць, дзякуй Богу, на месцы капліца, і ўжо сколькі раз праверыў. Хочацца, можа, заўсёды ясці спакойна сабе ў комнаце памаліцца, але нішто не заменіць, калі пойдзеш у капліцу. Там, можа, і у комнаце якісьці думкі дзесьці заўсёды пайдуць, думаеш, што якісьці справы, але як прыйдзеш у святыню, то думкі не так будуць уцякаць. Ведаеш, што трэба ўгледзець, бо гэта ўсё зроблена. Ведаеш, што твой позірк кіруецца да Пана Бога. І пагэтаму сапраўды, хай кожны з нас не шкадуе часу, каб хоць на хвілінку зайсці да Бога. Бо гэта месца асаблівае, бо яно кіруе наш позірк да Бога. Яно кіруе наш позірк да гэтага спрадвечнага святла. І так падумаў, як на пустыні Jesús знаходзіўся, там ад сонца цяжка схавацца. Пад кактус не залезеш, бо ён будзе калючым, і папросту сонца зусім свеціць. І пагэтаму Бог, можна так сказаць, ён як гэтае святло. На пустыні ад яго не ўцячэцца. Ён будзе ўвесь час побач з намі, пагэтаму, калі прыходзім у касцёл, мы тут ад Бога нікуды не ўцякаем. Ён папросту глядзіць на нас і напаўняе сваімі ласкамі. Далей бачым, што таксама яго і выпрабоўваў сатана. Таксама Вялікі пост, вельмі шмат спакусаў. Вельмі так часта звяртаю увагу, як перажылося якісь добрыя рэкалекцыі, як перажылося якуюсьці такую радасную хвіліну, то адразу спакусы паяўляюцца. Вось адразу здаецца, ты чалавек павінен быць напоўнены Божымі ласкамі, сіламі, а тут яшчэ больш спакусы начинаюцца. Але Jesús Христос хоча нам усвядоміць, што калі мы самі будзем перамагаць гэтыя спакусы, то нам будзе вельмі цяжка. І пагэтаму хоча нам сказаць, што я з вамі і вам заўсёды дапамагаю. Бо тыя спакусы, якія меў Jesús Христос, можа бы вы іх і не перамаглі. Бо гэта прага ўлады, прага якойсьці забеспячэння, яна бы нам сказала, так, пайсці лепей за гэтай спакусай. І толькі Jesús гэта мог перамагчы. І нам сёння прыходзіць таксама з дапамогай у нашым штодзённым змаганні. Далей чуем у Евангеліі, і быў Jesús са звярамі, і анёлы служылі яму. І цяпер падумаў, а пры чым тут звері? Ну, яшчарка якаясьці там можа ходзіць па гэтай пустыні. Але гэты вобраз кіруе нас у месца, у рай, дзе была гармонія, дзе чалавек жыў у гармоніі з Богам, дзе быў увесь сусвет створаны, было птацтва, былі жывёлы, расліны, і была вялікая гармонія. І пагэтаму Jesús, Святой Евангелие, калі гаворыць пра гэта, яно таксама хоча нам усвядоміць, што час Вялікага посту і наше жыццё, яно ўвесь час павінна кіравацца да такой гармоніі, супакою, раўнавагі ў свеце. Далей чуем у Евангеліі, што анёлы служылі яму. І падчас великапостных змаганняў мы ніколі не застаёмся адныя. Таксама і анёлы нам прыходзяць служыць. Як гэта вельмі прыгожа гучыць. Анёлы нам служаць. Можа, мы гэта часамі недаацэньваем,
але ангел-ахоўнік ёсць заўсёды з намі і хоча і прагне нам дапамагчы. Ён заўсёды чувае, каб мы ў нашым жыцці не заблукалі. І поэтому подумайте на хвилинку, не утрудняймо жыццё нашему ангелу-ахоўніку, бо можа ён часамі і не успевае за нами. Поэтому час Великого посту – это так само особливый час и хвилина, как змяніць наше жыццё. І далей, калі Езус перажыў свой гэты 40-дзённы пост, ён ідзе і прапаведвае, кажучы: «Настаў час і наблизілася валадарства Божие, кайцеся і верце ў Евангелие». Шукаем мы вельмі часта часу, калі прыйдзе маё навяртанне. Заўсёды говорим: а завтра я навярнуся. І так кожны дзень з гэтай думкай застаемся. Завтра, завтра, завтра. А Езус кажа: настаў ужо час. Прыйшла, і каждая хвіліна нашага жыцця – гэта асаблівы момант на тое, каб навярнуцца. Канешне, клопаты заўсёды нас дзесьці адхіляюць ад гэтага духоўнага жыцця. Але я пачуў пра такую вельмі цікавую традыцыю, якую мелі адно племя такое афрыканскае. Калі яны качавалі і пераходзілі з аднаго месца ў другое, мелі такую традыцыю, што затрымоўваліся на такую хвіліну. Не каб адпачыць, не каб можа пачакаць, каб хтосьці дашоў. Яны затрымоўваліся, бо так бралі пад увагу, што яны так хутка ідуць, што цела іх прыйшло, але яшчэ чакаюць, каб дух дайшоў. І поэтому час Великого посту, каб можа мы в нашым жыцці, как цела хутка туды-сюды увесь час перамяшчаецца, але патрабуем гэтага часу, каб таксама дух за нами успеў, каб у нашым жыцці была гэтая раўнавага, каб перадусім у нашым жыцці кіравала Божае жыццё, Бог у нашым жыцці, дух кіраваў. І поэтому сапраўды, няхай кожны з нас добра перажыве гэтыя асаблівыя хвіліны і ўсім сэрцам звернецца да Бога. Веру ў адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, первости века, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, наружного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утвердился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, погодный Писанием, и взошел на небо, сядить праворуше Отца, и снова придет к вами, судить живых и померших, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял пророку. Веру в один и святый католический апостольский костюм, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения погибших и життя вечного в будущем свете. Праз Єсуса Христа, який у час Великого посту закликає нас до навертання і покути, з довіром узнесем до Бога Отця наші просьби. Молимся за святый костел, как усе его дети объединялись в супольном книге до одинака и соправдного Бога. Тебя просим, Выслухай нас, Пане. Молимся за пастыров костела, как они были готовы очиститься от усякого,
что перешкажает им служить Богу и людям. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за народы усяго свету, каб яны зразумелі, што Христос з'яўляецца іх сапраўдным Богом і ці любіць кожнага чалавека. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, вера якіх подвергается особливым спокусам, каб при допомозе Божьей ласки яны засталіся вернымі Богу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, охопленных розпачем, каб яны прынялі падтрымку Бога, які іх любіць. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраных, каб мы были готовыми до ахвярности, якой потребує от нас любов до Бога и ближних. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Милосердный Боже, Ты закликаешь нас до навертания, как мы могли еще полнее спознать Твою великую любовь. Учини, просим, как мы были послушнями от Твоей воли, праз Христа Пана нашего. Аминь. Ой, народе, что навек залил я, живый наводный, родовой укрыл я забвенным слезы фараона, а ты прислашив крыш ненаравенный. О, мой народе, что навек залил я, живый наводный, родовой укрыл я. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу я вяру, принял Бог Отец Всемогутный. Нехай нам Бог прийняв вяру з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Престолу Святому. Пане наш Боже, учини, просим, как мы належным чином складали Тебе вяру, якою розпочинаємо подрихтовку до святкування великодної таємниці праз Христа Пана нашого. Пан з вами, И духом Твоим, угору серце, узноси Паном, подякуем Пану Богу нашему. Он это и справедливо. Сам правдогодна это и справедлива, слушна и збавлена, как мы заусюды и усюды Тебе складали подяку. Пани святый Ойче всемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего, и Он праз 40-дневный поступ пустыни своим прикладом осветил час покаяния, и Он зробил даремными все отступы злого духа и научил нас перемагать грешные спокусы, как мы с чистым сердцем отзначали великодные святы и врешті досягнули вечной Пасхи. Тому за анёлами и с усими святыми мы прославляем Тебе, разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля,
Святый, я хвалы Твою, Осана вышия, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, Осана вышия. Сапраўды Божа, Ты святых прыніцца ў всялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. І Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твое присягание. Вспоминаючи смерть і змогу повстання Твоего Сына, отдаем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всім світі. Удосконали його в любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Казимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага світу, і дозволим убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, смилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Іванною Марією, со святим Юсифом Іліобранником, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Jesúsa Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечная. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заковал нас от злого. Выше наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, як и мы отпускаем
Просім Тебе, Пане, збав нас від усього злого. Дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы от усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя збавця нашого Єсуса Христа. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, як и живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословенне, покликане на вечеру Божию. Пане, я не варты, как Ты большого меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Сина Ісуса, я своего Сына Иисуса, Молимся. Пане наш Боже, нехай на Твой народ сидиш щодре благословення, как у покутах повеличивалася надея, у спокусах умацовывались цноты, и прозветой он наближался до вечного откупления. Праз Христа Пана нашего. Об'яви душпастерські 22 лютого в понеділок свято катедри святого Петра Апостола. Кожную п'ятницю Великого посту вельми сердечно запрошаємо на святую мшу 19 годин, а після на набоженство крижового шляху, яке поведуть суполки нашої парафії. У гэтую п'ятницю 26 лютого крижовий шлях поведуть Ружа Ружанцове. 5 сакавіка суполка, яка молиться за душу чистотепяча, 12 сакавіка діти, 19 сакавіка суполка ворони життя, 26 сакавіка молодь, 2 красавіка мужчини. Кожну неділю після святої мши у 10:30 співаємо пісні жатви. Вони зараз і будуть. У наступну неділю, 28 лютого, у нашій парафії розпочнуться великопостные реколекції, які так само будуть тривати 1 і 2 сакавіка. Реколекції поведе отець Юрій Кулай, кармеліт, пробашт парафії Божого тіла у Мінську. Подчас реколекції буде можливість так само скористати со сповіді. Кожний день у нашій каплиці триває адорація Пана Єзуса у найсвятішому сакраменті в інтенції нашої батьківщини. В суботу і неділю від 14 до 19, інші дні від 14 до 21 години. Звертаємося з великою просьбою записатися на дежурство у понеділок і вівторок. Дякуємо сердечно всім сім'ям, які приймали нас і приймають подчас візит душпастерських. Дякуємо за впирання на будову, за супольну індивідуальну молитву, за спів і оправу літургічну, за прибирання таблиці та катехетичної зали і тим, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає і народив дітей. Помолимося за добродіїв передавців нашої парафії, а так само об нових добродіях будівництва санктуарія Божої милосердності і за нас, долучаючи кожного поособку, опець і Маті Божої Ружанцової. Твоєю вороню отдаємося. Святая Богородица, у наших потребах не покачай молением нашим, и от всякой злой призывы выбавляй нас от суды. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас поручай, Сыну Своему нас отдавай.
жальби засвяйте, сердце море наполняйте, сердце море наполняйте, очи плачьте, як рыбцы, дайте горьких слез напиться, дайте горьких слез напиться. Лава солнца, месяц, зоры, судно светят нивы горы, судно светят нивы горы. Помнить небо плача уже минует час веселый, уже минует час веселый. Крыша со страху скалы, мертвые с могил повстали, мертвые с могил повстали. Кто жальбу свою снимает, целый свет не выконает, целый свет не выконает. Крыш Христовый виконает, души острым болем ранясь, души острым болем ранясь. Моцай лаской силой рано, знищи зло сердц наших, Пане, знищи зло сердц наших, Пане. Возрех мой перед Тобою, змея святой придёю, змея святой придёю. У бездонной муках пада, я с правин своих повстану, я с правин своих повстану. З допомогою Божої ласки починаємо розважання над мукою нашого Пана Єсуса Христа. Аквіруємо Його небесному Отцю на прославлення і хвалу Його найбожої величі, покорно дякуючи за великую і надзвичайну любов до человечества, за то, що спасав свого Сина, как терпів за нас жахливі покути і прийняв смерть на крижі. Гэтае разважанне ахвяруем таксама дзеля ўшанавання Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Балеснай Божага Сына, а таксама на ўшанаванне святого Юзефа і тых святых, якія вызначаліся асаблівым набажэнствам да мукі Хрыста. У першай частцы будзем разважаць аб тым, што Пан Езус выцерпеў час ад малітвы ў садзе аліўным, ажно да несправядлівага абвінавачвання перад судом. Гэтыя знявагі Пана, якія іх сам за нас цярпеў, будзем ахвяраваць, просячы за святы каталіцкі касцёл, за святога Айца і за ўсё духавенства, а таксама за непрыяцеляў Христовага крыжа і ўсіх няверных, каб Пан Бог даў ім ласку на вяртанне. Жаль невыносный, сердца противает, Иисус мой любый, келих свой примает, крещится в стаде, леса подкрывавый, Бог мосты хвалы, Пана святого
Єсус їх приймає, нас вибавляє, в вірі штовхає, люд свого пророка, злості ненависть, гнев на кожний крок. Терпіть покорно Бога Сина Діви, чистий невинний, кров запеклася, усни посієї, руки отяжкі, ланцюгом смертей, вільні завзята, від живого пана, всю ночь до рана. Єзу мой Пане, дай дар покаяння, дай мне, Иисусе, ласку наверхания. Наши провины злые мы сказали, жалься над нами. Иисус, наши жахливые муки, невыявленные муки связаны. Иисус, милый Пане, Иисус, поцелуй забивы, был ты нами. Иисус, милый Пане, Иисус, вера смертью стати, с неба просила дайца свидания. Иисус, милый Пане, Иисус, на молитве в самости, кровь за ничтоту текла струменями. Иисус, милый Пане, Иисус, поцелуй кровью, ты принял место покарания. Иисус, милый Пане, Иисус, ланцюгами тяжкими, ты нивы злоты был ночью связанный. Иисус, милый Пане, Иисус, рассудёй мне вины, злостный невинный был снегожалый. Иисус, милый Пане, Иисус, дакая прыжом меры, вылил утро тебе на свидании. Иисус, милый Пане, Иисус, злой рукою покрытый, был мост молитвы за правды вызнание. Иисус, милый Пане, Иисус, развил живый дух света, под бухтовщиком люду был ты названный. Иисус, милый Пане, нашему Пану за все знамени, за вещевание, за все терпение.
протягнем связно, что прикажешь, молитвая, моей силы забирает, сердца кровне залила, сердца кровне залила. Мать чистая, святая, нашу историю живая, боль земли твой ясный май, боль земли твой ясный май. Сын мой любый, сын один, звучали крыльей залиты, тяжко уже его познать, тяжко уже его познать. Мати ласки и любови, буду плакать я с тобою, мой хочу делить с тобой, мой хочу делить с тобой. Яки за нас всякого дрона, Иисус Христе, смилуйся над нами. Яки за нас всякого дрона, Иисус Христе, смилуйся над нами. Яки за нас всякого дрона, Иисус Христе, смилуйся над нами. таємницю сокровенна, Устроящий все, Российство здоровье право, Боже новых заповедей, что нам розум не тумачить, свято веры приноси. Богу вечному Троице, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от них походит, Творцу вечного святла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам вспомнить свои муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсегда отчували в себе плод Твоего откупления, який живешь и владар с Богом Отцом, у едности Духа Святого, Бог през все веки вечные.
Amen.